Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Ну і паколькі гэта апошні тыдзень адыходзячага года, то і падводзіць вынікі гэтага года ў розных галінах. Сёння наш госць, кіраўнік праекта «Беларускія вікенды», стваральнік кампаніі «Киноконг» Андрей Кім. Добрый день, Андрей. Добрый день, Зміцер. Ну что ж, пра што будзем гаварыць? Зразумела, паколькі «Киноконг», а «Киноконг», як, я думаю, усе мы ведаем, займаецца тым, што робіць дубляж фільмаў на беларускую мову, то, адпаведна, будзем гаварыць пра беларускую мову о кінематографе. Такім чынам, Андрей, будзем адразу падводзіць такія глобальныя вынікі па ўсім, ці адразу там бахнем пра самы паспяховы праект, які атрымалася нарэшце зрабіць. А гэта, ў прынцыпе, адзінае, што атрымалася зрабіць, таму што для кінематографа гэта год ён проста нулявы. То бок гэта, скажам, вядома усім, зразумела, гэта кінотэатры стаяць увесь год пустыя, кінавідэапраката там, в прынцыпе, закрытыя, там большасць кінотэатраў Сільверскрін неяк там брыкаецца, але пытанне ў тым, што для ўсяго свету, для кінематаграфіі гэта абсолютна правальны год. Ну, калі казаць пра вытворчасць фільмаў, гульнёвых фільмаў найперш, то да, тут я з табой пагаджуся. Але мы найперш кажам пра тое, што ўсё ж такі правальны год для пракату. Да. То бок праката няма, ён адсутнічае па ўсім свеце, акрамя Кітая. Ну, там свае, такія імперыялістычныя рэчы, я не ведаю, да, там. А ў усім астатнім свеце пракату проста няма. То бок Нолан, яго Тенет праваліўся, да, зараз Wonder Woman, у прынцыпе, вельмі заслужана праваліваецца, таму што фільм жахлівы, кепскі. Але раней бы ён акупіўся нават негледзячы на сваю якасць. Мулан правалілася, все праваливаецца, і адпаведна астатнія кампаніі нават не выпускаюць новыя фільмы. Таму наш поспех вось гэты, ён, в прынцыпе, это адзінае, пра што я магу так рэальна расказаць у плане кінематографа, таму што мы ў гэтым годзе перапрафіляваліся, мы займаліся агучкай і дубляжом, і таксама іншымі праектамі, але вось, скажем, кінатэатральных прэм'ер у нас не было зусім, ні адной. Давай тады, паколькі мы так паступова падыходзім да галоўнага дасягнення кампаніі «Киноконг» сёлетняга, але з анонса людзі ўжо так нашага зразумелі, пра што будзе гаворка. Давай, можа быць, пакуль агульныя пытанні. Скажы мне, кай ласка, ўсё ж такі усе сцвярджаюць і ўсё сведчыць пра тое, што сёлета, асабліва ў другой палове 2020 года, вот так вот вельмі значна вырасла цікаўнасць беларускага грамадства да беларушчыны.
То есть Это это да однозначно. ўсяго, што па-беларуску напісана, выдадзена, праспявана і гэтак далей, гэтак далей. Я ўжо не кажу пра гісторыю, там спадчыну, нацыянальную сімволіку і гэтак далей. Адчулася гэта на вот менавіта вашай дзейнасці? Ну, я могу сказаць за календар, таму што я не ведаю, калі мы пра яго будзем размаўляць. Гэта вось как раз-таки той праект, які у нас атрымалася зрабіць у гэтым годзе, таму што ну, не шмат працы па кінаконгу. І мы яго даўно планавалі зрабіць. Вось з лета пачалі, паўгады працавалі над ім, выдалі календар, і я могу сказаць, што ну, шалёны поспех. Ну давай вот покажем яго зараз, яго камерай покажуць, а ты можаш узяць і паказаць, там скажем, адметныя самыя цікавыя, там скажем, што на той падцягні да сябе. Да, сутнасць яна была ў тым, як бы сам канцэпт, у тым, каб паказаць, што хаця гэта ўсё было абсалютна яшчэ да жнівеньскіх падзей, гэта просто ну такі божы провід. Зараз першапачатковая ідэя, якую мы уцелавілі, гэта паказаць, што беларусы нацыя герояў і ў такім супергеройскім стылі прадставіць як вельмі вядомых персанажаў, так і менш вядомых. І на кожны месяц, адпаведна кожнаму месяцу ёсць ну, кіраўнік студзеньскага паўстання ці паўстання ці паўстання Кастуся Каліноўскага, адпаведна з гэта пачынаецца і далей ну Еўфрасіня Полацкая, Чарнобыльскі ліквідатар на красавік, Тадеуш Касцюшка. Пытанне ў тым, што календар, якасць ілюстрацыі яна ну небывалая. От Францыск Скарына гэта мой любімчык. Ну і адпаведна там Быкаў, Сеслаў Полацкі, 12 персонажаў. Ясна, што у нас іх десяткі, сотні і выбраць складана было. Але тым не менш вось такі календар атрымаўся, і калі мы яго пачалі рэкламаваць, ну у нас вельмі мала часу было, таму што скажем так, каранавірус унёс свае карэктывы, і мы ну з-за таго, што мы все захварэлі, прапусцілі месяц, нас дызайнер захварэла вельмі моцна, который мусіла рабіць календары. Мы самы апошні час, але вось за тыдзень літаральна там 1500 замоваў паступіла. Хаця календар дарагі, ён сам па сабе вельмі дарагі, таму што это другі фармат, гэта ну такі друк дарагі. Ну вось адразу Ірына Азема і іншыя тут нашыя гледачы пытаюцца, як набыць календар. Значыцца, вам трэба ці пайсці ў Акадэмкнігу, ці на Кроплю-бай, Кропля-бай такі сайт ёсць, ці Імбрік-бай, гэта таксама гандлёвы цэнтр Купалаўскі, месца 37. То бок зараз ось у 3 кропках прадаецца. Калі вы не з Менска, то просто там напішыце мне куды-небудзь, меня зовут Андрей Кім, в каких-то социальных сетках, мы придумаем, доставим вам поштой, просто доставим. Ну, ці зрабіце замову праз сайт, там, вось, ці Кропля-бай, ці Імбрік-бай прадаецца. Ну, Акадэмкніга прадае. Мы нават не паспелі там ні на Белкнігу, нікуды асабліва это яшчэ пакуль даць. Вось, але гэта шалёны поспех, вядома. Моя жонка, яна кажа, што раней, ну, мы ўсё набываем для там дзетак, для сябе, в асноўным стараемся на куфары набываць, не новыя. І яна кажа, што раней людзі ну, там, на беларускую мову па-рознаму рэагавалі, а зараз не менш за траціну людзей пераходзяць таксама на беларускую мову. Я недавно купляў веб-камеру для сябе, і чалавек, я кажу, можа быць, там скінеце 50 рублёў, і ён кажа, за беларускую мову адназначна пытання. 75. Да, ну так і было. Таму адназначна стаўленне змянілася. З іншага боку, канешне, у людзей стала менш грошаў, але мяне радуе вось такое нацыянальнае абуджэнне, яно сапраўды прысутнічае. Дарэчы, я-то ведаю, што асабіста вы, Андрэй, вы такі заўзятар, прыхільнік вялікага княства літоўскага, рыцарства, ўсяго астатняга. Да. Але наколькі ўсё ж такі, я разумею, прыгожа, так. Я разумею, патрэбна, да. Але чаму менавіта вось героі, чаму вось гэты выбралі накірунак, каб адлюстраваць у календары? Ну, пытанне ў чым, што калі сёння мы кажам пра то, што у нас адбываецца, то ўсе вельмі часта кажуць, што вось Беларусь такая гераічная нацыя. І гэта так яно, ну, але пытанне ў тым, што яшчэ год таму гэта было пад пытаннем. Калі мы з вами тут размаўлялі пра нацыянальную ідэю, ну, гэта выклікала пытанне, чаму у нас нацыя? У нас нацыя, вот, давайте, нічога у нас няма, давайте будаваць з нуля.
А я заўсёды кажу, што ў нас ёсць гіганцкая спадчына, і гэта спадчына, яна будавана людзьмі, которые аддалі сваё жыццё за тое, што яны верылі, за лепшую Беларусь, якой яны насамрэч не дачакаліся. Але гэта былі ў самых розных сферах. Вось у Змітра Дашкевіча не так даўно выйшла такое праграмнае інтэрв'ю вялікае, дзе ён тлумачыць, што значыць быць, так скажем, да, быць героем у маім разуменні. Хтосьці гэта добры выбітны кіраўнік, который захаваў сваю краіну там ад няшчасця і павялічыў, зрабіў моцны, і хтосьці як з карынай. То бок, калі мы ўспрымаем герой, мы думаем, гэта абавязковы чалавек, значыцца з такой мышцой па ўсім целе і у даспехах ці з аўтаматам, але гераізм ён праяўляецца самым розным чынам, і мы гэта сёння бачым так навідавок, ужо сёння для нас гэта відавочна. Гэты календар ён ілюструе вось такую канцэпцыю гераізма. І ў прынцыпе, скажем так, яшчэ ёсць такі момант, што вельмі часта людзі ўспрымаюць, што Беларусь гэта беларусы, раней асабліва, што беларусы гэта пан сахі касы, значыцца с мокрым усам сидзіць. Мы паказваем, што не, што вось у нас гэты героі, Каліноўскага мы намалявалі гэта алюзія на постер, дарэчы, Джона Уіка, то бок это перамаляваны постер Джона Уіка. Дарэчы, да, вось гэты аспект, хто маляваў і як вобразы падбіралі, у вобразе каго намаляваць там Каліноўскага, у вобразе каго намаляваць Скарыну. То есть вот тут Джон Уік. Да, гэта Джон Уік. Гэта наша, скажем так, сумесная праца з цудоўным украінскім ілюстратарам Владзіславам Трацэнка. Ён маляваў, але мы вельмі многа працавалі, таму праца была доўгая, складана, вельмі многа працавалі менавіта над канцэпцыяй, над тым, каб кожнай ілюстрацыі яна нешта перадавала, такую супергероіку ў асноўным, і зразумела, што тут без гіпербалізацыі, без такіх умоўнасцяў не абышлося, але тое, што атрымалася па выніку вельмі крутое. Менавіта такая фэнтэзійнасць, але пры гэтым яна не выходзіць в аграбарок, яна не выходзіць такі нейкі ўжо трэш. Як многія людзі казалі, многа каментароў было такое ражанне, што это канцэпцыя, то бок людзі некаторыя думалі, што это реклама новай MMORPG, там какой-то камп'ютарнай гульні шматбюджэтнай, што, дарэчы, я не выключаю. Было б цудоўна, калі б хтосьці з нашай геймдева такую гульню выпусціў. І таму кожнага чалавека мы імкнуліся знайсці яго характар. Не заўсёды гэта была какая-то конкретная ілюзія. Вось Эмілія Плятар, яна просто класічна стаіць, да? Вось тут Мікалай Радзівіл руды, Мікалай Радзівіл чорны, яны так, гэта такія крутыя, значыцца, паладзіны наши, асабліва Мікалай Радзівіл руды, который абараняў нашу зямлю безліч разоў. Я могу сказаць, што мне вельмі спадабалася то, што атрымалася. Па выніку атрымалася цэласна, хаця гэта людзі ад 10-11 стагоддзя до 20-го стагоддзя, до канца 20-го стагоддзя, зусім розныя вобразы, і мы доўга працавалі. Напрыклад, Быкаву першапачаткова хацелі даць аўтамат, і далі у нас ёсць ілюстрацыя Быкава з аўтаматам, але пасля зразумелі, што гэта занадта, то бок гэта ўжо такі трэш ідзе, да? І адпаведна Быка у нас, скажем, больш реалістычна выглядае. А калі мы кажам пра там, скажем, Усяслава Полацкага, то там без казачнасці, ён у нас і на студзень месяц, таму ён такі, скажем, вельмі калядны від мае. Наши чытачы пытаюцца, як магчыма запампаваць беларускамоўны календар на смартфон. Ці ёсць такая опцыя? Слухайце, трэба зрабіць, мы, напэўна, зробім, дзякуй, што звярнуліся, мы зробім wallpaper, так, на працоўны стол карцінку, і на телефон як шпалеры. Вось у мяне, напрыклад, зараз стаіць, і вельмі класна выглядае. Я зараз покажу. Вось так у меня на телефоне. Можна так будзе бачна, да? Мы зараз робім сайт heroesofbelarus.by. Там будуць гэтыя самыя карцінкі, апісанні, і, напэўна, мы выкладзем спасылкай. Я сёння папрашу чалавека, які займаецца. Гэта вельмі добрая ідэя. Даўно ўжо мне ў галаве, пастаянна забываю. Дзякуй, што вы, шаноўны глядач ці слухач, вы гэта яшчэ раз звярнулі мою увагу. Мы зробім сам календар, напэўна, не, але вось ілюстрацыі, каб вы маглі паставіць эту карцінку сабе на працоўны стол і на працоўны стол шпалеры телефона, гэта мы зробім, вы зможаце спампаваць абсолютно бесплатно.
Ну, вось гэта быў адказ на пытанне, чаму вы не працуеце з версіямі для смартфонаў, а толькі з папяровымі. Я открою секрет. Значит, так как у нас было много часу, мы в наступным годзе, у 2021 годзе, мы не паспелі по прычыне, скажем, того, что все выдавалася вельмі блізка. Мы выдаем яшчэ одну кнігу літаральна вось праз нейкі час, але ў наступным годзе у нас два вялікіх вельмі проекта. Один папяровы, а другі digital проект. Гэта будзе камп'ютарная гульня. Вось, гэта тое, чым мы займаліся, ну, скажем, пакуль не было кіна. Таму, дарэчы, всех, хто нас падтрымлівае на ТЛЦ, сябры, і дзякуй вялікі за цярплівасць, мы не выдавалі новых фільмаў амаль, але мы працавалі штодня, і мы працавалі сур'ёзна і не адпачывалі гэтым годзе. І гэта будзе, і гэта вось наш унёсак, скажем, у смартфона, гэта будзе гульня для смартфону. Я спадзяюся, мы таксама, у нас ёсць партнёр, для которого мы агучвалі высокабюджэтную гульню для смартфонаў, але мы агучвалі на ангельскую мову. Ну, мы прапанавалі гэтым людзям зрабіць таксама агучку на беларускую мову. Я спадзяюся, што калі выйдзе, скажем, у поўны доступ гэтая гульня, то мы зможам гуляць і па-беларуску. Мы думаем пра гэта. Ну, ёсць усё роўна какие-то традыцыйныя спосабы. Вось мы выдалі Роню, дачку разбойніка. Зараз выдалі календар. І мне падабаецца, што я магу гэта ўзяць рукі. Я чалавек старой закалкі, не такі ўжо малады. Вось, як мне хацелася б, як я сябе ўяўляю. Вось, таму, ну, для мяне ёсць пэўныя сентыменты, калі гэта магу нешта ўзяць у рукі. Ну, тут же ж разумееце, смартфон смартфонам, а тут, як кажуць у народзе, взяў у рукі, маеш рэч. І таму, вось, скажем, Ялінка піша, ну, урэшце, ну, маецца на ўвазе, што нарэшце з'явіўся такі годны, прыгожы каляндар, да яе далучаецца Dolphin N, купіла, павесіла прыгажосць. Цудоўна. Ну, Андрэй, давайте да нашага галоўнай падзеі з анонса мультфільма. Чаму беларускамоўны мультфільм, дакладней дубляж мультфільма Диснеевска, гэта, на ваш погляд, такая эпичная абсолютно подія? Это эпоха, это просто люди, которые не ў кантэксце, гэта складана патлумачыць, але я пастараюся вельмі коротка. Па-першае, Disney гэта найбуйнейшая медыакарпарацыя ў свеце. Гэта першы факт, да? Яна скупіла абсолютно ўсё, і гэта зараз, ну, няма нікога блізка да іх. Па-другі, такі момант, што хоць мы некалькі год таму зрабілі прарыў і фільмы па-беларуску з'явіліся ў кінотэатрах, это быў першая эпахальная падзея, такога раней не было, а мы не маглі, скажем, паказваць фільмы Дыснея, і ніхто не мог гэта рабіць па прычыне таго, што ў іх складанейшая, это гіганцкая карпарацыя, складанейшая бюрократычная сістэма, і ў прынцыпе іх проста гэта не цікавіла, то бок грошы, которые мы можам прапанаваць, ну, яны ім не цікавы. Мы змагаліся з гэтым і спрабавалі прабіцца туды некалькі год. Гэта каштавала б нам, вось гэтыя ўсе высілкі каштавалі б нам там десяткаў тысяч долараў. Мы былі гатовы іх патраціць, і ўсё роўна не атрымлівалася. Але вось так Бог зрабіў, што ў гэтым годзе шэраг цудаў, у тым ліку, я думаю, што вось гэтая пандэмія, і ў тым ліку, ну, так, скажем, намаганні і нашы, намаганні вока, скажем, для которой мы зрабілі гэты дубляж, яны, ну, все не расказаць, але яны прывялі да таго, што у нас з'явілася магчымасць зрабіць афіцыйны дубляж для Дыснея. Але гэта не такі дубляж, як мы звычайна робім, таму што звычайна, калі мы купляем фільмы, ну, там, скажем, адносна недарагія, мы робім сабе дубляж і паказваем в кінотэатрах, і ўсё. То бок нікога... Для Дыснея зусім па-іншаму. Яны дасылаюць патрабаванні для акцёраў. Мы павінны ім выслаць на кожную ролю як найменей 3 пробы, 3 варыянты артыстаў, а каб вы разумелі, каб гэта зрабіць, это трэба правесці некалькі дзесяткаў пробаў. Напрыклад, у Дыснея ёсць правіла, што дзяцей могуць агучваць толькі дзеці. Гэта для нас было першае, ввогуле, ну, такое робіцца, ну, не ўсімі кампаніямі, і гэта таксама складана. Мы рабілі пробы, дзесяткі дзяцей да нас прыходзілі з усіх куткоў там Беларусі, насамрэч прыязджалі. Пасля запіс, гэтыя ўсе пробы, гэтыя запісы, яны ухваляюцца непасрэдна кампаніяй Disney,
яны адпраўляюцца ў Маскву, пасля яны адпраўляюцца ў Лос-Анджелес, і гэта велізарная праца, которая яшчэ раней ніхто не рабіў. І каб наладзіць сам працэс, для гэтага спатрэбіліся доўгія месяцы. Каб зрабіць гэты дубляж, спатрэбіліся яшчэ некалькі месяцаў, каб яго узгадніць. То прывяду прыклад, напрыклад, калі мы зрабілі дубляж, нам прыйшоў ліст, насамрэч я лічу, што вельмі, я вельмі ганаруся, што, скажем, наш куратар дыснеўскі, ён напісаў ліст з вялікімі, сапраўды, такімі шчырымі кампліментамі нашай творчай працы, напісаў, што это цудоўная творчая праца, сапраўды ўсё на высокім прафесійным узроўні, і сказаў, што все цудоўна, ёсць невялікія праўкі, і прыслаў спіс 85 ці 86 правак. І гэта вось у свеце Дыснея, насамрэч, калі хто ведае, там працуе ў рэдактуры, это сапраўды немнога. Але пытанне, як яны ставіліся. І праўкі былі такія, што вось тут не чуваць дыхання. Тут дыханне не сінхранізавана з вуснамі. Дыханне артыста. Тут мы ўзялі дыханне, напрыклад, амерыканскага артыста, гэта забаронена, таму што у амерыканскага артыста ёсць аўтарскія правы на яго дыханне, арыгінальнае дыханне. Нам трэба перадышаць по-беларуску, і заслужаны артыст, Беларусі, спадар Шушкевіч, ён прыходзіць у студыю і перадыхвае дадаткова яшчэ колькі дзесяткаў дыханняў. То бок праца на ўсіх этапах яна была складанай, але я б сказаў, што самая складанасць гэта менавіта вось этот цуд асноўны, это не ў творчай сферы, таму што мы даўно былі гатовы зрабіць на творчым узроўні, а гэта менавіта, што мы какім-то чынам прабілася бюракратыя, прабіліся ўсе этой ступенькі, мы наладзілі працэс, і я думаю, што ў наступным годзе гэта ўжо будзе, калі Бог дасць, то гэта будзе рэгулярная рэч, і мы ўбачым все топавыя дыснеўскія мультфільмы па-беларуску, і прычым гэта будзе не закадравы пераклад, это будзе не піратка, гэта будзе абсалютна афіцыйны дубляж ад Дысней. Гэта іншы ўзровень. У гэтым і пахальнасць. Пахальнасць у тым, што Дысней ён прызнаў беларускую мову на афіцыйным узроўні, на ўзроўні самой карпорацыі. Гэта сапраўды шмат, таму што я ведаю дакладна, колькі біліся з гэтым і кампанія, скажем, Кінаконг, і тыя людзі, якія па-за межамі Кінаконга таксама спрабавалі нешта перакладаць на беларускую мову фільмы розныя і сутыкаліся з такім неразуменнем Галівуда неабходнасці беларускай мовы. Як правильно? Дубляж. Дублёраў. Ці хто там? Артыстаў дубляжа. Артыстаў дубляжа, правильно сказаць, каб нікога не пакрыўдзіць. Бо праца сапраўды гэта вельмі адказная, таму што можна гэта нейкі дубляж, а гэта вялікая праца. Хто браў удзел? У нас мноства артыстаў, наших сталых і не сталых. Дарэчы, ось адзін з артыстаў нашай агучкі, артыстаў Кінаконга зараз сядзіць на крэсце, на Алесь Малчанов, ён выйшаў са сцягам, яго затрымалі, Алесь, трымайся. Але галоўную ролю выканаў цудоўны хлопец, я не стамлюся яго хваліць, яго зовут Рыгорды Денисенко, ён вельмі, ён маленькі хлопчык, але ён сапраўдны прафесіянал, гэта чалавек, з якім было просто вельмі прыемна працаваць, ён вывучыў усю сваю ролю, гэта складаная роля Рассела, ось у мультфільме «Вверх», складаная роля, ён яе вывучыў на памяць, а гэта, на секундачку, это некалькі соцен реплік, і ён працаваў ад рання, ад 9, ён працаваў каля 9 гадзін, карацей. Мне здаецца, да 6 мы закончылі. І гэта абсолютна немагчыма для многіх прафесійных артыстаў, дарослых. Яны праз 3 гадзіны ўжо здуваюцца. 3-5 гадзін, тут гэта такая конская праца. Трэба разумець, што дубляж, нават гукарэжысёр, ён пасля можна выціскаць. А ўжо чалавек, які там працуе, які там крычыць, там штосьці яшчэ, это вельмі складана. Гэты хлопец мяне, скажем, это адкрыццё для мяне. Я веру, што яго такое добрая будучыня. Таксама гэта былі нашы артысты пастаянныя. Напрыклад, Евген Перлін, ужо пакуль не... скажем, відэаблогер зараз, так? Ці Володя Глотаў, ці
Александр Аўчыннік, я зараз уже ўсіх не ўзгадаю, прашу прабачэння, але галоўныя ролі такія дарослыя выканалі два заслужаных артыста Рэспублікі Беларусь, гэта Георгій Рафаэлович Маляўскі, вось, і спадар Валерый Шушкевіч, які выканаў галоўную ролю. То бок Маляўскі гэта быў антаганіст, яны падобны, знакаміты авантурыст гэтага фільма, галоўны антаганіст, а галоўную ролю вось спадар Шушкевіч цудоўна пераваплаціўся. Ну і трэба сказаць, што дзеці гэта была моя асноўнае перажыванне, і дзеці гэта двое дзяцей, вось яшчэ Стэфанія Стумкус, і яна выконвала яшчэ одну дзіцячую ролю, і яны абое цудоўна справіліся. Это для мяне было вялікая радасць. Ну вось, яшчэ одна наша карыстальніца двойчы напісала один камент, а вот не дачакаўшыся адказу на першы раз сваё пытанне, другі напісала капслокам, дзе б глядзець, ці калі будзе гэта гатова, а то я сваім дзецям усю свінку Пепі на беларускай мове показала шмат разоў. Дзе глядзець? Видите, гэты праект мы рабілі для па замове сервіса Вока. Сервіс Вока, здаецца, voka.tv. Там ёсць у іх цэлы шэраг фільмаў агучаных па-беларуску. У мінулым годзе мы агучылі колькі дзесяткаў, 40 ці 50 фільмаў для іх. У гэтым годзе вось мы агучылі пакуль толькі адзін, хаця планавалася значна больш, але я скажу, это бюрократыя. Але вы заходзіце на Вока ТВ, там падпіска ёсць, але там колькі дзесяткаў якасна агучаных беларускіх фільмаў, і яны будуць далей з'яўляцца. Вось, на жаль, у нейкім іншым месцы мы нічога паказаць не можам. Гэта не наш фільм, і мы пірацтвам не займаемся. Таму як бы калі няма магчымасці, напрыклад, там праблемы з людзей з замежжа, то тут уже шукайце какие-то варыянты, я нічога не могу сказаць, але так можна падпісацца на Вока і мець якасны контент па-беларуску. Я, дарэчы, чаму запытываў на пачатку нашай праграмы пра тое, як змянілася стаўленне да беларускай мовы і беларускасці, беларушчыны ўвогуле зараз у грамадстве. Таму што тое ж самае вось Вока узгаданае. З аднаго боку вы кажаце, да, праблемы з кінапракатам, з вытворчасцю, але ёсць шэраг выдатных, выбітных мультфільмаў, фільмаў, якія былі знятыя раней, якія мы б зараз з задавальненнем перагледзелі па-беларуску. І тое ж самае Вока, ладна, кінатэатры не працуюць, але тое ж самае Вока, там ці якія-небудзь іншыя, там, я не ведаю, як там, транслятары, маглі б паказаць, і людзі з задавальненнем, седзячы на ізаляцыі, глядзелі фільмы па-беларуску. Гэта праўда, і відэасервісы яны ўвогуле вельмі выйгралі. Netflix, я думаю, што Вока таксама, я не магу за іх казаць, можаце іх запрасіць у эфір, яны раскажуць, напэўна. Я думаю, што лічбы там выраслі, і у прынцыпе планавалася, што, як я ўжо казаў, што планавалася, што гэтых фільмаў будзе больш. Пытанне ў тым, што, я не ведаю, ці гэта сакрэт, я думаю, што не сакрэт. Пачалі працаваць над гэтым праектам мы практычна год таму. Чаму я кажу, што это эпахальная падзея? Это не то, што пазаўчора мы атрымалі правы, сёння мы гэта, сама вось бюрократычную машыну, каб з Дыснеем усё гэта вырашыць і запусціць, спатрэбіўся амаль год. І гэты год, скажем так, пандэміі. Вось так, да, вялікая карпорацыя прыкладала, я кажу зараз пра Вока, там працуюць прафесіяналы, прыкладала ўсе намаганні, мы прыкладалі ўсе намаганні, Дысней прыкладаў, напэўна, мноства намаганняў. Але вось так, вось, такім чынам працуюць бюрократычныя сістэмы, я маю на ўвазе зараз Дысней. А пры гэтым зразумела, што на наступны год сітуацыя, напэўна, кардынальна, на жаль, хутка не памяняецца. Я все спадзяюся, што кінотэатры адкрыюцца, бо я кансерватар, я люблю кінотэатры, я люблю хадзіць і глядзець на вялікім экране, мы будзем працягваць, як толькі будзе такая псіхалагічная магчымасць гэта зноў рабіць, мы будзем паказваць фільмы ў кінотэатрах, але я думаю, што на наступны год ёсць планы паказаць шэраг, вось менавіта, як вы кажаце, мы не прэтэндуем, і мне гэта прыемна, што мы не прэтэндуем на вось прэм'ерныя фільмы. Чаму? Мне прыемней агучыць Верх, у нас будзе пасля
Inside Out па рускім дубляжы, это галаваломка, яшчэ шэраг фільмаў, якія ўжо гэта класіка, яны ўжо засталбілі месца ў гісторыі. І іх усё роўна мы будзем пераглядаць. Я ад прэм'ер 2020 года, ну, скажем так, у лёгкім расчараванні, я не буду называць канкрэтныя фільмы, але некаторыя топавыя фільмы там А-класа мне было б непрыемна агучваць проста таму, што гэта, гэта не мастацтва. А тут мы працуем, да, і гэта будзе, да. Ну, я до таго, што да, усе разумеюць, што зараз з кінотэатрамі праблемы. Але вот, скажем, кінаконг ёсць, ён гатовы працаваць. І тут падавалася б тое ж самае «Вока», ну там ці іншы які-небудзь вот рэтрансляторы мог бы ухапіцца і сказаць: давайте, хлопцы, вот у нас, і зараз у нас будуць глядзець, падпісвацца. Яны так робяць, просто ёсць, як я уже казаў, ёсць аб'ектыўныя абставіны, которые не дазваляюць. Я думаю, што калі вы, сябры, падпішыцеся там, хто зараз глядзіце, і напіша пра гэта, там, скажем, у той же «Вока», гэта дадасць яшчэ, але, скажем, я чуў, што лічбы вот з першых дзён на вот гэтага уверх, яны вельмі добрыя, вельмі абяцаючыя. То бок такая добрая класная рэакцыя, сапраўды народ, ён беларусізаваўся са страшнай сілай. Гэта трэба прызнаць, куды не пішаш, людзі, свядомасць яна змянілася. І зараз контент па-беларуску, ён, вядома, будзе актуальны, гэта правда. Геннадій піша: яшчэ б радыё і тэлебачанне на мову зноў перавесці. Ну, спадар Геннадзь, вот ёсць еўрарадыё, у нас усё па-беларуску, калі ласка, нас пераводзіць нікуды не трэба. Ёсць радыё-рацыя, ёсць іншыя радыё, якія можна слухаць па-беларуску, не ведаю, што вы там хочаце пачуць, ці, скажем, тэлебачанне. Ёсць у рэшце рэшта ў Белсат па-беларуску, можна глядзець, ці вам хочацца Азаронка па-беларуску слухаць. Так што выбар ёсць. Андрэй, якія, ўсё ж такі, ты крыху закрануў гэтую тэму, але якія планы? Мы вот так вот падсумавалі, з аднаго боку, удалы год, ёсць выбітны календар, ёсць, нарэшце, прарыў з гэтымі дзіснеўскімі бюракратамі, якія, нарэшце, прызналі беларускую мову і гэтак далей. Але вот планы. Гэты год навучыў асабліва так жорстка ўсё не планаваць, таму што, канешне, у мяне быў год распланаваны, нашай кампаніі быў год распланаваны 20-й зусім па-іншаму. І фінансава, і увогуле ўсё было па-іншаму запланавана. Тым не менш, ёсць планы працаваць разам з «Вока». Увогуле, кампанія А1, у мяне няма ніякога абавязка іх хваліць, але тут у нас няма ніякіх кантрактаў, каб вы разумелі, але я шчыра, калі мы былі партнёрамі па беларускіх вікендах, і калі мы закончылі, і мы зараз уже не партнёры больш за год, я па-ранейшаму кажу, што гэта адна з немногіх беларускацэнтрычных кампаній, которая свядома падтрымлівае беларушчыну у розных вымярэннях. Караткевіча яны зараз падтрымліваюць яшчэ нешта, гэта больш там, але гэта вельмі прыемна, і таму мы будзем рады працаваць з сервісам «Вока». Мы будзем, я веру ўсё-такі ў тое, што зараз вакцынацыя, яна спыніць всю сітуацыю, і кінотэатры зноў адкрыюцца, і мы зможам паказваць фільмы на наступным годзе, ўсё ж такі вернуцца, я думаю, прэм'еры. Акрамя таго, у нас ёсць два сюрпрызы, як я ўжо сказаў, вось адзін такі камп'ютаровы, а другі папяровы. Я пра іх пазней, напэўна, пазней ўжо буду казаць. Гэта, скажем, вясна і верасень па прэм'ерах. Гэта вельмі вялікія для нас праекты, которымі займаліся ўвесь 20-й год, і вялікую частку. Гэта таксама рэчы, которых раней ніколі не было ў Беларусі. І яны ўжо гатовыя практычна, да, там, скажем, на такім этапе фінальнага прадакшана і постпрадакшана. Хаця гэта ўсё праекты, скажем, як і календар, у нейкім сэнсе не камерцыйны, хаця календар добра прадаецца, ён акупіўся, але я іх раблю, і я вельмі рады, што ўся моя каманда, уся нашы сябры, усе нашы артысты, якія нашы агучкі, мы гэта ўсё робім не таму, што мы хочам грошаў зарабіць. Ёсць спосабы значна прасцейшыя зарабляць грошы, па шчырасці, але мы гэта робім, таму што мы гэта верым, мы гэта любім, і мы хочам, каб гэта з'явілася па-беларуску. Вот я хацеў, каб з'явіўся гэты календар. Я вельмі хацеў, каб з'явіліся дыснеевскія фільмы, і тут дыснеевскія фільмы в плане як ідэя, да, што глобальныя карпорацыі прызналі беларускую мову. Мы размаўлялі і з Фоксам, і з Paramount на працягу шэрагу год. Хаця
фінансава мне гэта не вельмі цікава, ну то бок як бізнесу, але я веру ў тое, што беларуская мова і наша, ну скажем так, шляхецкая, рыцарская, беларуская хрысціянская культура, яна знаходзіцца на парозе, ну то бок яе гіганцкі патэнцыял, і мы зараз у гэтым годзе мы ўбачылі, што ну насамрэч вось пачатак раскрыцця сапраўднага гэтага патэнцыяла. Я вельмі шчаслівы, што я, моя каманда, мои сябры, нашы паплечнікі, мы саўдзельнікі вось тых цудаў, тым ліку сферы культуры, сферы беларушчыны, якія зараз адбываюцца. Сергей Лисичонок, дзякуй Андрэю і яго камандзе за працу. Чакаем працягу, ці будзе працяг са свінкай Пепай. Аскар Пальмера, дзякуй за крэпкага арэшка на мове, было выдатна. Цудоўна, дзякуй вялікі. У нас быў у пачатку года, таксама скажу, кантракт, ён зараз ёсць з адной буйной студыі амерыканскай на дубляж іх серыяла, мультсерыяла першага сезона, але вось дагэтуль за ўсе гэтай пандэміі спачатку яны захварэлі, пасля там какие-то фінансавыя пытанні, пасля всім вядомыя падзеі, і дагэтуль вось ну не можам разабрацца, хаця гэта таксама ўжо будзе. Наконт свінкі Пепы не магу абяцаць, таму што тут ну свае моманты з гэтым звязаны, Сяржук. Але вось дзіцячы мультсерыял дакладна у бліжэйшыя, думаю, што месяц-пару будзе новы, калі не памыляюся, там колькі 20 серый будзе. Вось, так што ну чакайце, гэта будзе таксама цалкам легальны прадукт, і гэта будзе якасны дубляж, это будзе дубляванне. Ну, кампанія «Кінаконг» уже засведчыла за не адзін год сваёй працы, што сапраўды гэта якасны дубляж і добры падбор тых актораў, якія дублююць. Ну і фільмаў, мультфільмаў, якія перакладаюцца на беларускую мову. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў Андрэй Кім, стваральнік кампаніі «Кінаконг» з прэзентацыяй беларускамоўнага дыснеўскага мультфільма «Уверх» і свайго выдатнага гераічнага календара. Дзякуй вялікі. Андрэй Кім, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.